Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Зараз прыляціць коска. Яна абяцала навучыць нас вельмі вясёлай гульні. Там трэба будзе мяняць нейкія літары ў словах. О, Румал, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі, салют топа. Прывітанне. Я не спазнілася, вы яшчэ не гуляеце? Не, Русечка, не хвалюйся, коска яшчэ не прыляцела. Цудоўна, Румал, а то я так спяшалася. Цікава. А дзе ты затрымалася, што ледзь на калыханку паспела? Зноў сваю вячэрнюю гімнастыку рабіла. Гімнастыку, але не зусім звычайную. Што ты маеш на ўвазе? Я са свайго пакойчыка ў калідор выйшла і так моцна прыклеілася. Ты не ведаеш, што хто ў калідоры клей разліў і не прыбраў за сабой? Не, клей я дакладна не разліваў. Але пры чым тут зарадка? Румал, пры тым, што мне прыйшлося ўзяць анучу і ўвесь калідор некалькі разоў памыць, каб больш ніхто ў ліпкую пастку не трапіўся. Ну, лайчына, Рыся. Ніяк не магу зразумець, што гэта было. У мяне ледзь атрымалася лапы ад падлогі адарваць. Ой, Рысечка, добра, што ўсё добра скончылася. Не думай ты пра гэты клей. Як не думаць? А раптам гэта жарты нейкага злога чараўніка. Ай, Рыся, не выдумляй. Адкуль у нас узяцца злым чараўнікам? Можа, з якой кніжкі? Румал. Я успомнила. Ой, што успомнила? Я чытала вершык пра тое, як клей збег з кухні і клеіў усё, што сустракаў па дарозе. Сапраўды, нешта такое было. Атрымліваецца, гэты злосны клей апынуўся ў нас. Топа, паглядзі, ты яшчэ не прыклеіўся? Ну, не, бачыш, не прыклеіўся. А ты? Румал. І я пакуль не. Але я ўжо прыклейвалася ў калідоры. І, шчыра кажучы, мне зусім гэта не спадабалася. Трэба нешта рабіць. Што, напрыклад? Румал, трэба адшукаць гэты злосны клей і вярнуць яго назад у кніжку. І дзе мы будзем яго шукаць? І як вяртаць? Адшукаем па ліпкіх слядах, а вярнуць клею кніжку нам дапаможа коска. Дарэчы, а дзе коска? Яна даўно павінна была прыляцець. Румал, топа, ты чуў? Чуў. Здаецца, у нас у пакоі мышка завялася. Нейкая дзіўная мышка. Яна не проста так пішчыць, а ў нейкім рытме. Ды ну, Рыся, ты выдумляеш. Слухай. Пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі. Нічога я не выдумляю. У нас, кацінах, вельмі востры слых. І гэты піск мне штосьці нагадвае. Мышка, ці хто ты там? Прапішчы, калі ласка, яшчэ разок. Пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі. Румал, дакладна, 3 кропкі, 3 працяжніка, 3 кропкі. Гэта сігнал СОС. Што за сігнал такі? Яго раней адпраўлялі маракі, караблі якіх цярпелі крушэнне. Так яны выклікалі на дапамогу ўсіх, хто побач. Румал. Хочаш сказаць, нас хтосьці просіць дапамагчы? Атрымліваецца так. Можа, мышка недзе прыклеілася і не можа паварушыцца. Мышка, ты дзе? Прапішчы яшчэ. А мы пастараемся цябе адшукаць. Пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі. Здаецца, гук ідзе адтуль. Ага. Пабеглі ратаваць мышку. Пабеглі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ой. Гук ідзе з гэтай кніжкі. Ды ну,
Не может быть! У такой книжцы мышка не зместится. Да того ж, я гэтую книжку сегодня читал, и ніякой мышки там не было. А давай откроем и поглядим. Давай. Открывай, Топчика. Пи-пи-пи, пи-пи-пи-пи-пи-пи. Да поможите, ратуйте, СОС! Коска! Успокойся, ты сярод сяброў, калыханцы. Што я чую? Прывітанне, сябры мае. Дзякуй, што выратавалі. Прывітанне. Рмаў, Коска, растлумач, што з табой здарылася? Як што? Я падарожнічала вось па гэтай кніжцы, ужо хацела ляцець да вас і зразумела, што яна заклеілася. И ты не могла выбраться? Ніяк, я штурхала вокладку, а яшчэ мяне ніхто не чуў. Рмаў, вядома, не чуў, бо кніжка была ў калідоры на палічцы для шапак і шалікаў. Калі б ты не прыдумала пішчаць, мы б цябе ўвогуле не адшукалі. Цікава, і што кніжка там рабіла? І чым яна была так моцна заклеена? Гэта злы клей выбраўся з вядомага верша і заклеіў кніжку. Нешта на клей, сляды на кніжцы непадобныя. Што? Гэта не клей. А што? Гэта чай. Прычым у ім вельмі многа цукру. Таму кніжка і заклеілася. Цікава, і хто гэта зрабіў? Хто заліў кніжку чаем з цукрам і схаваў яе падалей? Топа! Я не спецыяльна. Я проста вырашыў папіць салодкага чайку у сябе ў пакойчыку. І спачатку, пакуль нёс чай у пакой, заліў увесь калідор. Рмаў. Гэта выпадкова атрымалася. І потым заліў кніжку чаем. Ну, так, я незнарок. Рмаў. І схаваў кніжку, каб ніхто не адшукаў. Я баяўся, што ты будзеш злавацца, Коска, і не навучыш нас цікавай гульні. Я ж не ведаў, што ты у гэтай кніжцы. А з астатнімі кніжкамі можна так абыходзіцца, Рмаў. Як ты мог, Топа? Ой, ну, дзяўчынкі, я ўсё зразумеў. Ну, не сварыцеся, калі ласка. Я так больш ніколі не буду. Што не будзеш? Есці і піць над кніжкамі. Ну, глядзі мне, Топа. Зараз я пайду да дзядулі. Няхай ён паможа мне кніжку адрамантаваць. Правильно, Рмаў. Давай. А вы, сябры, ніколі так не робіце? Вось і выдатна, Рмаў. Тады давайте глядзець мультфільм. Кніжка ў поўным парадку. Хаця і ўляцела мне ад дзядулі. І правильно, каб запомніў, што заліваць і пэцкаць кніжкі нельга. Ай, ды запомніў я. Выдатна. А зараз час чысціць зубкі ды мыць тварыкі. А потым бегчы ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмаў. Цікавых і каляровых усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе,
баю-бай, баю-бай.